Як за аднаго балта загінулі 132 чалавекі. Ох, сёння раскажу пра самую страшную авіякатастрофу, якая здарылася на тэрыторыі Беларусі. Калі мы рыхтавалі гэты выпуск, то часам было нават складана грукаць па клавішах, бо даводзілася асэнсоўваць сапраўды жудасныя рэчы. Бо гэта гісторыя, калі словы «з неба падалі людзі» зусім не метафора, а жахлівая рэальнасць. 132 чалавекі, у якіх проста не было шансаў выжыць за асаблівасці савецкай сістэмы. Але гэта таксама частка нашай гісторыі. Таму абавязкова даглядзіце гэтае відэа да канца, бо вы проста ашалееце ад таго, чаму здарылася гэтая трагедыя. І асабліва ад таго, як пакаралі вінаватых. Папярэджваю, месцамі будзе вельмі жудасна і балюча. Але разам у нас усё атрымаецца. Ну што, рушым наперад. Уявіце сабе летні вайб. Жыхары вёскі Вараб'евічы, якая знаходіцца недалёка ад Нароўлі, займаюцца аграфітнесам на бульбяных палях. Шматлікія дзеці ганяюць на роварах па ваколіцах у пошуках гульняў. На календары 28 чэрвеня 1982. У такіх выпадках кажуць, нішто не прадказвала бяды. Але раптам каля 11 гадзінаў дня ў небе пачуўся хлапок. Гэты хлапок – выбух самалёта Як-42 кампаніі «Аэрафлот», які ляцеў з Ленінграда ў Кіеў. Пасля на небе, на якім тады не было ні воблачка, пачалі з'яўляцца шматлікія невялікія кропкі. Іх станавілася ўсё больш і больш. І на адлегласці 500-600 метраў да зямлі ўжо можна было дакладна зразумець. Гэта людзі. Яны проста падалі з неба. 132 чалавекі. З вышыні 5700 метраў. Жах. Сярод іх, напрыклад, першая дыктарка украінскага тэлебачання Навела Серапіёнова. Навуковы супрацоўнік Інстытута фізічнай хіміі НАН Украіны Сергей Праварскі. Блаканіца з Ленінграда Тацяна Цымбал, якая ляцела ў Кіеў на канферэнцыю. 9-гадовы Андрэй Бачарыкаў, які разам са сваёй бабуляй Валентінай Іванічэнка ляцеў у Кіеў да родзічаў. Карацей, звычайныя людзі, якія нават і ўявіць не маглі, што з імі адбудзецца ў небе над Беларусю. Побач з месцам трагедыі знаходзілася жаночая ЛТП-3. Яго кіраўнік Мікалай Шлендаў згадваў, што якраз за некалькі хвілін да выбуху выйшаў на вуліцу і збіраўся кудысьці ехаць па справах. Але раптам пачуў крык шафёра, які першым пабачыў той самы жах. Паглядзеўшы ўверх, на вялізнай вышыні ад зямлі, я пабачыў крылы ад самалёта, што круціліся, марудна набліжаліся да зямлі. А таксама шмат кавалкаў, як мне здавалася, чорнай рванай паперы. Затым раптоўна пачуліся адзін за другім некалькі глухіх удараў. Аказалася, што гэта былі не кавалкі чорнай паперы, а людзі, якія выпалі з самалёта. Ох, нават чуць гэтыя словы проста невыносна. Некаторыя людзі падалі на палі з кукурузай і аўсом. Іх целы заставаліся амаль цэлымі, але побач з кожным утваралася невялікая яма, бо целы зрыкашэшвалі як футбольныя мячы. А вось тыя целы, якія трапілі пры падзенні ў лес, стваралі жудасную карціну. Рэч у тым, што галлё разразала іх на часткі. І ў выніку на дрэвах віселі рукі, ногі. Карацей, проста жудасная карціна. І прыкіньце, першымі, хто гэта пабачыў, былі акурат дзеці і падлеткі з Вераб'евічаў і суседняй Фізінкі. Паміж гэтымі вёскамі прыкладна на плошчы 100 гектараў. І туды пападалі ахвяры авіякатастрофы. Проста уявіце, як раскідала ахвяру. А што здарылася з самім самалётам? Яго кабіна зарылася ў землю побач з ЛТП. У ёй былі бачныя два члены экіпажа. Гэта капітан Вячеслав Мусінскі і пілот Александр Сцігару. Відавочцы ўспаміналі, што яны выглядалі як жывыя. На іх не было ніякіх пашкоджанняў. Але гэта толькі знешне. Лекар з Нароўлянскай раённай бальніцы Валентин Маісенка, які ў групе з 12 медыкаў прыбыў на месца трагедыі, адзначаў. Пры іх аглядзе я знайшоў у абодвух членаў экіпажа і ў сцюардэсы раздрабленне касцявых тканін. Шматлікія аскепкавыя пераломы касцей цела. Пры аглядзе пілотаў у аднаго з іх кіраўнік міліцыі дастаў з кабуры табельную зброю, пісталет Макарова і 2 зараджаныя абоймы да яго. Недалёка ад кабіны было багажнае аддзяленне са шматлікімі валізкамі і торбамі, а таксама крыло самалёта. 12-гадовы Уладзімір Шаруха з вёскі Грыдні, які на ровары разам з сябрамі прыехаў на месца катастрофы, згадваў. Мне захацелася залезці на яго, што я і паспрабаваў зрабіць.
Але крыло было аблітае нейкім палівам і было слізкае, як лёд. Я яшчэ раз паспрабаваў залезці на яго, але зноў паслізнуўся і ўпаў на зямлю. Мае сябры таксама валіліся на зямлю з самалёта, бо ён быў вельмі слізкім. Далей на дрэвах і на полі мы бачылі шмат загінулых і іх рэчы. Бррр, што думаеце наконт таго, што дзеці амаль першымі прыехалі на месца такой жудаснай трагедыі і хадзілі па абломках? Гэта норм ці стром? Чарканіце, калі ласка, у каментарах. Кіраўнік нараўлянскага РАУС Александр Кухаренко, які ў гэты час быў у раёне Вераб'евічаў пры дапамозе умоўнага паролю Ціна, хуценька паведаміў пра трагедыю кіраўніку міліцыі Гомельскага аблвыканкама. Таму на месца накіравалі вайскоўцаў, каб ахоўваць зону трагедыі. Побач з ёй разбілі 3 вялікія палаткі. Потым да гэтых палатак пачалі сцягваць целы ахвяраў, якія накрывалі белымі прасцінамі, узятымі з ЛТП-3. І тут вельмі цікава, што каля 11:30 з Барысполя на верталёце Ми-8 на пошукі самалёта, пра крушэнне якога ў Кіеве яшчэ не было вядома, вылецела пошукавая група. Яна рушыла ў раён Мазыр-Оруч, дзе шукалі самалёт каля гадзіны і адначасова намагаліся злавіць сігнал бедствия. Лётчыкі спадзяваліся, што самалёт сеў дзесьці ў Беларусі у выніку аварыі. Бо акурат нядаўна быў выпадак, калі падчас трэніровачнага палёту у самалёце Л-39 адмовіў рухавік. Тады лётчык катапультаваўся, а самалёт спакойна прызямліўся на полі. Але не гэтым разам. Калі Ми-8 з Барысполя дабраўся ў раён вёскі Вераб'евічы, то ўсё стала зразумела. Бартавы тэхнік таго верталёта Яўген Бібекеру успамінаў. Згадваю, што калі ўзляталі, целы, якія ляжалі на полі, былі накрытыя прасцінамі, якія добра бачныя з вышыні. Мне стала жудасна ад колькасці цел і выразнай геаметрыі. Здавалася, што гэта целы, выкінутыя з вышыні нейкай агромністай рукой, засеялі адным махам поле і лес. Ачапіць цалкам тэрыторыю катастрофы удалося толькі ў другой палове дня. Тады пачалося прачосванне тэрыторый у пошуках усіх цел і частак самалёта. Для гэтага з украінскага горада Оруч былі перакінутыя 100 салдат. Паколькі ўжо адразу міліцыі паведамілі, што прычынай аварыі магла стаць паломка стабілізатара, то яго шукалі ў першую чаргу. Удзельнікі гэтай аперацыі былі размешчаныя на адлегласці 8-10 метраў адзін ад аднаго і цэпам ішлі па лясах, палях, балотах. Варта адзначыць, што надвор'е не спрыяла пошукам. Гарачыня ў балотах і лясах машкара. Але ўрэшце стабілізатар знайшлі. Дарэчы, як і шматлікія рэчы пасажыру. Адзін з удзельнікаў аперацыі Мікалай Маліноўскі, які служыў на ЛТП-3, расказваў. На засеяным кукурузай полі сярод іншых цел загінулых мне кінулася ў вочы цельца маленькай дзяўчынкі, ва ўзросце прыкладна ад 5 до 6 месяцаў. На ім не было бачна слядоў удару ці пашкоджанняў, толькі само цела мела яскрава-жоўты колер. Мне хацелася думаць, што немаўля жывое, але не. Яно было мёртвае. І адвярнуўшыся ў бок ад сваіх саслужыўцаў, я заплакаў. Да апошняга была надзея, што знойдуць жывых, але марна. Ужо бліжэй да канца дня на месца трагедыі пачаўся моцны дождж, і ўсе кінуліся ў палаткі вайскоўцаў. І тут прамоклых, замучаных пошукамі мужикоў праняло. Старшыня Вераб'іцкага сельсавета Уладзімір Касцецкі згадваў. Хоць палаткі былі вялікія, але ў іх было цесна. Я таксама схаваўся ад дажджу ў адной з іх. На тварах шматлікіх прысутных я бачыў слёзы. Плакаў і я. Аплаквала загінулых і сама прырода. Дождж быў густы, але не працяглы. Адразу пасля дажджу вайскоўцы і супрацоўнікі міліцыі працягнулі накрываць целы загінулых прасцінамі. На наступны дзень з Кіева прыехалі 3 машыны-рэфрыжэратары, куды загрузілі целы загінулых і рушылі ва ўкраінскую сталіцу. Туды ж адправілі труны, якія за ноч былі вырабленыя ў Ельску і на Роўлі. Пасля адпраўкі цел на месца трагедыі былі накіраваныя дадатковыя войскі міліцыі СССР з Жытоміра і верталёты. Праз некалькі дзён на машынах пачалі вывозіць знойдзеныя часткі самалёта. Але гэта было непроста. Напрыклад, каб вывесці кабіну, прыйшлося прарубіць просеку ў 200 метраў. Аднак, зразумела, міліцыя і вайскоўцы не змаглі цалкам усяго дагледзець.
Таму да месца катастрофы кінуліся шматлікія грыбнікі і жыхары суседніх вёсак. І тут адбывалася тое, пра што цяпер нават сорамна казаць. Вось што ўспамінаў кіраўнік ЛТП-3 Мікалай Шленду. Горка, але трэба сказаць праўду. Хоць тэрыторыя па ўсім перыметры ахоўвалася вайскоўцамі і супрацоўнікамі міліцыі, але знаходзіліся мясцовыя жыхары, якія знаходзілі асабістыя рэчы загінулых і прысвойвалі сабе. Асобныя здымалі з целаў загінулых залатыя ўпрыгожванні. Аўтар кнігі «Яны хацелі жыць» Алекса Занчук адзначаў. Амаль адразу ж былі заўважныя выпадкі марадзёрства, дапушчаныя мясцовымі жыхарамі. Акрамя таго, як потым высветлілася, самалётам перавозіліся на рэстаўрацыю ў Кіеў карціны вядомых майстроў, якія ў далейшым былі знойдзеныя супрацоўнікамі міліцыі у жыхароў на Роўлі і перададзеныя па прызначэнні. Чаму так адбывалася? У мяне ёсць думкі на гэты конт, а вашы чакаю ў каментарах. Будзе вельмі цікава параўнаць іх са сваімі. Дык што адбылося з тым самым злашчасным самалётам Як-42? Што ўвогуле гэта было? Тэхнічны збой? Выпадковае трапленне ракеты СПА ці ўвогуле нябачны купал над тэрыторыяй Чарнобыльскай АЭС? Калі што, усе гэтыя версіі разглядаліся. Але зараз раскладзём усё па паліцах. Гэты самалёт выляцеў з ленінградскага аэрапорта Пулкава з хвілінным спазненнем, бо адзін з пасажыраў заскочыў у самалёт у апошні момант. Набраўшы вышыню ў 9000 метраў, самалёт пераключыўся на аўтапілот. У 10:45, пралятаючы над Беларусю, экіпаж пачаў рыхтавацца да пасадкі ў Барысполі. Ён атрымаў указанне зніжацца да вышыні 7800 метраў. Здавалася, што ўсё ідзе добра, але праз пару хвілін самалёт знік з радару. Далейшую хаду пазней аднавілі пры дапамозе самапісцу. Калі самалёт стаў зніжацца, пад кантролем аўтапілота раптам здарылася неспадзяванка. Следчыя запісалі яе так. Сітуацыя, звязаная з практычна імгненнем перамяшчэннем стабілізатара ў пікетаванні. Гэта значыць, што самалёт, які толькі што ляцеў яшчэ гарызантальна, раптоўна стаў куляй падаць на зямлю. Пры гэтым набіраў велізарную хуткасць. 3 секунды аўтапілот спрабаваў выраўняць самалёт, але стабілізатар не рэагаваў. Пасля гэтага аўтапілот проста адключыўся. Тады ўжо пілоты паспрабавалі выправіць сітуацыю, але стабілізатары не працавалі. Самалёт пад вуглом у 50 градусаў ды на хуткасці больш за 1000 кіламетраў, гэта прыкладна як хуткасць гуку проста падаў. Далей яшчэ больш жудасна. Яго пачало раскручваць, ды так хутка, што на вышыні 5700 метраў уся канструкцыя разбурылася, і яе часткі, крылы, рухавікі і кабіну пачало раскідваць у бакі. На плошчы каля 23 квадратных кіламетраў. Людзі, якіх выкідвала з самалёта жывымі, несліся на зямлю і гінулі пасля падзення. Эксперты вызначалі, што ў экіпажа не было ніводнага шансу прадухіліць катастрофу. Пасля здарэння пад праверку трапілі ўсе Як-42. Гэта быў новы трохматорны савецкі самалёт, які пачаў распрацоўвацца ў 1972 годзе і павінен быў замяніць ужо састарэлае Ту-134. Як-42 быў запушаны ў серыйную вытворчасць у 1977. Яго спяшаліся вырабіць, каб паказаць на міжнароднай выставе ў Ле-Бурже у Францыі. У 1981 навінку дэманстравалі ў Маскве на выставе дасягненняў народнай гаспадаркі у цэнтры касманаўтыкі і авіяцыі. Год таму самалёт пачалі выкарыстоўваць для пасажырскіх перавозак. Усяго ж былі вырабленыя 183 такія самалёты. І самае цікава, увесь парк Як-42 прызямлілі, што было беспрэцэдэнтным выпадкам у савецкай гісторыі. Але, як часцяком бывала ў СССР, усё цудоўна было толькі на паперы. Як стала вядома, у самалёце няправільна зрабілі вузел механізму перабудовы стабілізатара. Калі простай мовай, на адным з вялізных балтоў у адной з гаек проста зразала разьбу. З-за гэтага яна злятала, а стабілізатары пераставалі працаваць. Гэта быў вялізны болт з гайкай, што мацаваліся ў хваставой частцы самалёта і рэгулявалі пад'ём вышыні. Гэты болт з гайкай выраблялі толькі на адным заводзе, у Саратаве. Імя токару, які вырабляў гэтую дэталь, не захавалася. Вядома толькі яго мянушка сярод следчых, дзядзя Вася, які раптоўна выйшаў на пенсію акурат у чэрвені 1982. Таму дакладна даказаць, што менавіта ён працаваў над гэтым болтом, не атрымалася.
А гэта ж быў самы лёгкі шлях называць вінаватым нейкага рабочага і ўсё. Але для самога расследавання гэта было не настолькі істотным, бо камісія высветліла самае галоўнае. Такая праблема была на ўсіх Як-42. Только уявіце сябе, на ўсіх. Гэта значыць, была дапушчана памылка яшчэ на этапе праектавання. Адпаведна, каб не здарылася катастрофа над Нароўляй, яна рана ці позна здарылася б яшчэ дзе-небудзь. Кожны самалёт Як-42 нёс у сабе дэфект. Магчыма, гэта кошт той самай спешкі для выставы. Прабачце, але ў мяне проста ўсё. Ну, а што было далей? Праз год быў суд. Выклікаўся тады і кіраўнік ЛТП-3 вёскі Вераб'евічы Мікалай Шлёндаў. Але, як ён адзначаў, нічога пра гэты судовы працэс дакладна расказаць не мог і нават не ведаў, хто абвінавачваўся. Такая была атмасфера вакол гэтай катастрофы, як і шматлікіх іншых, якія замоўчваліся ў СССР. Але каго гэтым здзівіш у сённяшняй Беларусі? На лавы падсудных апынуліся ўсяго трое. Намеснік галоўнага канструктара маскоўскага машынабудаўнічага завода «Хуткасць». Звяртаем увагу, што не сам канструктар Як-42 Яковлеў. Сергей Андрэеў, кіраўнік аддзела механізмаў Юрый Пярвушын і кіраўнік брыгады кіравання Георгій Румянцаў. Як стала вядома, яны ведалі пра дэфекты самалёта. Яшчэ падчас праверку ў жніўні 1980-го было зразумела, што гайка стабілізатара хутка зношваецца і што гэта павялічваецца за кошт няправільна падабранай змазкі. Вясной 1982-го гэты дэфект прывёў да праблемаў адразу ў 5 самалётах. Напросту ў небе. Але гэтыя факты схавалі. Пасля нашага выпуска пра апошнія гады існавання БССР я ўжо нічому не здзіўляюся. Дарэчы, калі вы не глядзелі гэты відос, то самы час выпраўляцца. Там сапраўды фактурная праца, што дапамагае зразумець эпоху. Але давайте да суда. Вядома, падсудныя вінаватымі сабе не прызналі. Урэшце Андрэеў быў асуджаны за халатнасць на 3 гады зняволення умоўна і на 5000 рублёў штрафу. Пярвушын і Румянцаў на 2 гады умоўна і 3000 рублёў. Што думаеце наконт такіх прысудаў? У каментары будзе вельмі цікава пачытаць. І нягледзячы на такія, здавалася б, не вельмі суворыя меры, асуджаныя маглі трапіць пад амністыю, якая рыхтавалася ў СССР. Але генеральны прокурор Саюза Александр Ракуноў выпусціў закрытую пастанову, каб да вінаватых гэта амністыя не прымянялася. Андрэева, Пярвушына і Румянцава панізілі ў пасадах, але ўсе яны дапрацоўвалі далей Як-42, які з 1984-го аднавіў свае палёты. І тут зноў пра жахі. Менавіта на мадэрнізаваным у выніку нараўлянскай катастрофы Як-42Д у верасні 2011-го разбіўся хакейны клуб «Лакаматыў», які ляцеў з расійскага Ярослаўля ў Мінск. Сярод загінулых легенда беларускага хакея Руслан Салей. Вось такая жудасная сувязь паміж катастрофай пад Нароўляй у 1982 і катастрофай пад Ярослаўлем у 2011. Але нараўлянская катастрофа ўсё ж паставіла крыж на ідэі поўнай замены якамі самалётаў Ту-134. А пасля чарнобыльскай катастрофы на яе увогуле быццам забыліся. Ну і важна пра памяць і пра тое, як у нас ставяцца да яе. Уявіце сабе, толькі ў 2021 пад Вараб'евічамі, дзякуючы намаганням дырэктара мясцовага лясгасу Міхаілу Канапацкаму, паўстаў новы помнік, прысвечаны авіякатастрофе Як-42. Побач з ім знаходзіліся 4 абеліскі, пастаўленыя сваякамі ахвяр трагедыі. На жаль, адзін з іх быў разбураны вандаламі. Таму гэты аповед вельмі важны і для мяне асабіста, і для канала «Загляне сонца». Бо мы з камандай лічым, што беларусам катастрафічна, прабачце за такое слово ў гэтым кантэксце, не хапае незалежнага погляду на сваю гісторыю. Не хапае памяці, а што можа адбывацца, калі яна не захоўваецца, здаецца, лішні раз казаць не трэба. Таму дзякую кожнаму фундатару і кожнай фундатарцы нашага праекта. Менавіта вы робіце так, каб беларусы ўнутры краіны і за яе межамі ведалі ўласную гісторыю. Вы топ. Калі пасля гэтай гісторыі пра нараўлянскую катастрофу у вас з'явілася жаданне падтрымаць наш праект, то ўсе адпаведныя спасылкі ёсць у апісанні відэа. Ну і пра падабайкі, каментары таксама не забывайцеся. Даражэнькі, дзякуй вам за прагляд, дзякуй за донат і давайце беларусець разам.